Сярэднявечны алігарх. Характарыстыка баярына па паэме Янкі Купалы «Магіла льва». Янка Купала характарызуе баярына як чалавека багатага, маладога. Яшчэ лятамі малады. Мы нічога пэўнага не можам сцвярджаць пра разумовыя здольнасці ды таленты гэтага чалавека. Бо аўтар нідзе не паведамляе нам наконт паходжання ягонага вялікага багацця. Ці то ён сабраў яго дзякуючы сваім талентам ды здольнасцям да кіравання, ці то ён атрымаў яго ў спадчыну, ці то папросту ўкраў ды нарабаваў. Хутчэй за ўсё адзін з двух апошніх варыянтаў паходжання гэтых ягоных багаццяў. Бо наўрад ці мог бы ён стварыць іх за такі малы перыяд жыцця сам. Памятаем, яшчэ лятамі малады. Баярын лічыў сябе вышэй за ўсіх жыхароў краіны, у якой ён жыў. Мала гэтага, ён быў свавольным, да сваявольства быў заўзяты. Над народам тварыў свой закон і суд. Аўтар даводзіць, што гэта вылівалася ў шматлікія крыўды для народу. То бок, мы можам смела характарызаваць баярына як парушальніка заканадаўства ды як чалавека, які зрабіў шмат ліха людзям. Баярын чалавек, які тварыў ліха, зло. Адным з такіх відаў гэтага ліха была ягоная распуста. Ці па-сённяшняму кажучы, не абмежаваная ніякімі нормамі секс. З тэксту твора мы даведваемся, што ён папросту падмануў даверлівую дзяўчыну. Пачаў к дзяўчыне падсядаць, пускаць туманы і, як бы дзівы, ёй брэдні розныя складаць. Можна ўпэўнена характарызаваць яго як амаральны тып, неадказны чалавек. Бо, выкарыстоўваючы сваю ўладу, ён даніманнем схіліў дзяўчыну да пералюбу, да здрады свайму жаніху. Фактычна пачаў з ёй сужыцельства без шлюбу. Гэта значыць без пэўных абавязкаў і адказнасці за адносіны і іх вынікі. А што гэта так і было, то можна сцвярджаць пэўна. Бо нідзе ніякіх паведамленняў пра афармленне іх шлюбу у творы мы не знаходзім. Болей таго, і страшней за ўсё, што гэта было яшчэ далёка не ўсё зло, якое натварыў сваімі дзеяннямі в адносінах да Наталькі, гэты аматар па-свойму час губляць з нуды. Баярына не спыніла і не магла спыніць злачынная бандыцкая дзейнасць Машэкі у адказ на забранне ад яго нявесты. Бо ён, баярын, не прывык відавочна прызнаваць памылковасць шматлікіх сваіх ліхіх дзеянняў. Тым болей, што ён лічыў: я багаты, мне ўсё можна, ніхто мяне не пакарае, ніхто мне не ўказ. Улада — гэта я. Буду карыстацца Наталькай, пакуль яна мне не надакучыць. Але помста Машэкі дастала не толькі мноства нявінных у гэтым здарэнні людзей, як багатых, так і не вельмі. Дайшла чарга і да баярына. Беспакаранасць ягоная і самаўпэўненасць ягоная згуляла з ім вельмі жахлівую для яго гульню. На першы погляд ён выпадкова папаўся ў рукі пакрыўджанага ім Машэкі на глухім шляху сярод пушчанскіх лясоў. Але нічога выпадковага ў жыцці не бывае. Бо, як кажа Божае слова, што пасее чалавек, тое і пажне. Але ён, баярын, не прыдаваў гэтаму Божаму закону сур'ёзнага значэння ў сваім жыцці. Адкуль мы гэта ведаем?
Янка Купала гэтак завяршае свой геніяльны твор. А пад гарой дняпровы хвалі з вясны да восені шумяць. І штось гавораць цёмнай далі, а што нам грэшным не паняць. Дык вось, баярын, як і ўсе грэшнікі, што не даверылі сваё жыццё Хрысту, атрымаў за свае грахі належную зарплату — смерць. Амін.